Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым. Слава Ісусу Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-каналу Радыё Марыя. Сёння я рады вас вітаць у нашым новым 6-м выпуску перадачы «Хрысціянскі код». А сёння мы з вами пагаворым пра экранізацыі жыцця, напэўна, самай вялікай сучаснай святой каталіцкай царквы, канешне, пра экранізацыі жыцця маці Тэрэзы. Аб гэтай дзіўнай жанчыне ведае амаль кожны чалавек на планеце. А калі не ведае, то хаця б нешта чуў пра яе. Спачатку я нагадаю нам пра асноўныя этапы жыцця святой Тэрэзы, а затым мы разглянем фільмы, якія былі зняты пра дзейнасць гэтай неверагоднай святой. Агнес Гонджа Баяджыў нарадзілася 26 жніўня 1910 года у македонскім горадзе Скоп'е у сям'і албанцаў. З 12гадовага ўзросту Гонджа марыла пра прысвячэнне свайго жыцця служэнню бедным. І вось, будучы самай малодшай у сям'і, у 18 гадоў яна з'ехала ў Ірландыю, дзе ўступіла ў манаскі ордэн ірландскія сёстры Ларэта. У 1931 годзе яна прыняла пострыг і ўзяла імя Тэрэза у гонар кананізаванай у 1927 годзе манахіні-кармелітанкі Тэрэзы з Лізьё, вядомай сваёй дабрынёй і міласэрнасцю. А вечныя манаскія шлюбы сястра Тэрэза склала ў 1937 годзе ўжо ў індыйскім Дарджлінгу. З таго часу па звычаі ларэтанскіх сясцёр яе і пачалі называць маці Тэрэзай. У красавіку 1942 году маці Тэрэза дала асабісты духоўны абед Богу, і ў дзённіках яна пісала так: «Абяцаю Богу, што выканаю ўсё, пра што б ён не папрасіў. Пад страхам смяротнага граху абяцаю не адмаўляць яму у нічым». Неўзабаве ордэн накіраваў яе ў індыйскую Калькуту, дзе яна выкладала ў жаночай школе Святой Марыі. У 1946 годзе маці Тэрэза упершыню пачула просьбу пана Езуса аб стварэнні супольнасці бедных манахінь, і неаднойчы Езус паўторваў ёй: «Прагну, і няўжо ты мне адмовіш?» Такім чынам, 10 верасня 1946 года Тэрэза атрымала дазвол ад кіраўніцтва ордэна дапамагаць бедным і бяздольным Калькуты, а ў 1948 годзе заснавала там манаскую кангрэгацыю сясцёр-місіянеркі любові, дзейнасць якой была накіравана на стварэнне школ, прытулкаў, бальніц для бедных і цяжка хворых людзей, незалежна ад іх нацыянальнасці і веравызнання. За жыццё маці Тэрэза атрымала больш за 120 розных прэмій і ўзнагарод. У 1979 годзе маці Тэрэзе была прысуджана Нобелеўская прэмія міру за дзейнасць у дапамогу спрагненаму чалавеку. А ў 1985 годзе ад прэзідэнта ЗША Рональда Рэйгана яна атрымала прэзідэнцкі медаль свабоды. У штогадовых апытаннях амерыканцы называлі маці Тэрэзу адной з 10 самых уплывовых жанчын свету аж 18 год запар. Памерла святая ад сардэчнага прыступу 5 верасня 1997 году ва ўзросце 87 гадоў у доме сваёй супольнасці ў Калькуце. 4 ж верасня 2016 года маці Тэрэза Калькутская была урачыста прылічана да ліку святых каталіцкай царквы.
З 1965 году дзейнасць манаскай кангрэгацыі, заснаванай маці Тэрэзай, пераступіла мяжы Індыі і займела 400 аддзяленняў у 111 краінах свету і 700 дамоў міласэрнасці у больш чым 120 краінах свету. Нагадаю таксама, што маці Тэрэза наведала ў 1986 годзе і Савецкі Саюз пасля Чарнобыльскай катастрофы і жахлівага землятрусу ў Арменію, дзе яна дапамагала пацярпелым у Спітаку. А ў 1988 годзе сёстры заснаванай ёй супольнасці прыбылі ў Маскву, Ерэван і Спітак. Усё гэта стала магчымым дзякуючы таму, што ў СССР распачалася рэлігійная адліга, а рэлігія адраджалася як крыніца духоўнасці і справядлівасці пасля дзесяцігоддзяў пераследу і рэлігійнага застою. Адзінае месца служэння сясцёр маці Тэрэзы з Калькуты ў Беларусі знаходзіцца ў Гомелі, дзе яны кіруюць мясцовым домам міласэрнасці і бясплатна дапамагаюць бяздомным, адзінокім і цяжка хворым людзям. Сёстры прыбылі ў нашу краіну ў 1993 годзе і 4 жніўня 2023 года яны урачыста адзначылі 30годдзе свайго служэння на беларускай зямлі. Пра неверагодную асобу маці Тэрэзы было знята некалькі вядомых і менш вядомых мастацкіх і дакументальных фільмаў, якія раскрываюць яе жыццёвы шлях і місію. Варта адзначыць, што сусветнай вядомасці маці Тэрэзы праспрыяла менавіта тэлебачанне і кінематограф. Адным з самых першых фільмаў пра жыццё маці Тэрэзы стала дакументальная карціна «Нешта прыгожае для Бога». Фільм выйшаў на брытанскім канале BBC у 1969 годзе, а зняў яго журналіст і пісьменнік Малкольм Магерыч, які на той час быў каталіцкім змагаром супраць абортаў. У стужцы рэжысёр апісваў дзеі будучай святой як Божы цуд. Менавіта гэтая карціна і прынесла маці Тэрэзе сусветную вядомасць. Фільм падрабязна распавядае аб служэнні хрупкай жанчыны ў трушчобах Калькуты і паказвае яе місію дапамогі бедным і паміраючым. Падчас здымкаў фільму адбыўся нашумелы выпадак, які Мэгерыч назваў першым задакументаваным цудам маці Тэрэзы. У цёмным памяшканні бальніцы для бедных аператывы выкарыстоўвалі новую плёнку, якая, як чакалася, не павінна была даць якаснага малюнка. Аднак, па словах здымачнай групы, зняты матэрыял з маці Тэрэзы аказаўся заліты незямным выдатным святлом, у той час як іншыя кадры былі цёмнымі. Акрамя фільма, пад гэтай жа назвай Малкольм Магерыч пазней выпусціў аднайменную кнігу, якая стала духоўнай класікай і змяшчае разважанні аб веры. Пасля сваёй прэм'еры фільм добра падзейнічаў на людзей, і прадстаўніцтвы ордэна маці Тэрэзы адкрыліся ў больш чым 100 краінах свету. У дамах для паміраючых аказвалі дапамогу цяжка хворым і бяздомным. Многія палітыкі, знакамітасці, дабрачынныя грамадскія арганізацыі сталі ахвяраваць сродкі ордэну, захапляючыся самазабыўнай дзейнасцю маленькай і далікатнай жанчыны. У 1997 годзе кінакампаніяй Hallmark Entertainment быў зняты тэлевізійны фільм пад назвай «Маці Тэрэза. Дзеля Божых беднякоў». Зняты ён быў рэжысёрам Кевінам Конарам, а ў галоўнай ролі была акторка Джеральдін Чаплін. Сама маці Тэрэза ухваліла сцэнар незадоўга да сваёй смерці. Такім чынам, фільм быў паказаны на амерыканскім сямейным канале. Фільм у цэлым быў добра сустрэты крытыкамі. Пахвала была шчодрай
і да аўтарытэтнай акторкі Джеральдін Чаплін, якая ціха і без лішняй тэатральнасці пераканаўча прадэманстравала абсалютную веру маці Тэрэзы ў тое, што Бог кіруе яе служэннем і сам Бог забяспечвае усе патрэбы, нягледзячы нават на супрацьстаянне як некаторых людзей каталіцкай царквы, так і індыйскай дзяржавы. Дарэчы, падчас з'ёмак Чаплін абапіралася на свой асабісты досвед вучобы ў швейцарскім манастыры і на сваё калішняе жаданне стаць сястрой манахіняй. Таксама фільм умела і пераканаўча драматызаваны, а зняты з упэўненасцю і запалам. Місіс Чаплін пераканаўча выконвае ролю маці Тэрэзы, імітуючы яе мяккі голас і нязграбныя, але чароўныя манеры, нагадваючы тую аўру пабожнасці, якая акружала святую. Гэтая выдатная актрыса з самага пачатку фільму трымае нашу ўвагу, не адпускаючы яе да самых тытраў. А яшчэ фільм неверагодна рэалістычна адлюстроўвае жахі беднасці і хвароб на вуліцах Індыі. З надзвычайнай яркасцю некаторыя сцэны прымусяць гледачоў здрыгнуцца, калі яны стануць сведкамі невыносных пакут бедных і галодных. У 2003 годзе на вялікія экраны выйшаў італьянскі мастацкі біяграфічны фільм «Маці Тэрэза Калькуцкая», які стаў, напэўна, самай папулярнай экранізацыяй пра гэту вялікую святую. Фільм падрабязна распавядае пра ўсё жыццё Агнесы Гаянджы Баяджыў і паказвае заснаванне ёю ордэна. Глядач знаёміцца з адрэзкам жыцця жанчыны пасля яе сыходу з роднага манастыра. Тады, пачуўшы голас Бога, Тэрэза вырашае прысвяціць сябе місіянерскай дзейнасці, знікшы ў трушчобах Калькуты. Яна выбірае адзенне бела-блакітнага колеру, у якім белы – гэта колер чысціні, а блакітны – гэта колер самой панны Марыі. Выбраўшы нялёгкі шлях, маці Тэрэза без астатку аддае любоў людзям. Натыкаючыся на галечу, хваробы і смерць, яна спачувае ўсім, несучы палягчэнне іх целу і душы. Галоўную ролю маці Тэрэзы ў фільме сыграла брытанская актрыса Алівія Хасі, а рэжысэрам карціны выступіў Фабрыцыё Коста. Алівія Хасі знакамітая перш за ўсё роляй Джульетты ў фільме знакамітага Франка Дзефірэлі. А талент гэтай актрысы выяўляецца ў яе разнапланавых ролях. А яе маці Тэрэза – гэта вобраз, у які без сумніву верыш, а яе акторская гульня прымушае адчуць дачыненне да момантаў жыцця гэтай святой жанчыны, у вачах якой дабро, у дзеяннях каханне, а ва ўсмешцы заспакаенне. У 2007 годзе гэты фільм удастоілі ўзнагароды Эмі Эвард, якая адзначае найбольш натхняльнае і маральнае кіно ў свеце. Таксама у кінакарціны быў прыгожы і рэкламны слоган «Яе сэрца знайшло забытае, а яе вера знайшла шлях». Дарэчы, у гэтым жа 2003 годзе адбылася і беатыфікацыя, тобто прылічэнне да ліку блажэнных маці Тэрэзы каталіцкім касцёлам. Урачыстая цырымонія прайшла на плошчы святога Пятра ў Ватыкане і сабрала каля 300 000 вернікаў пілігрымаў з усяго свету. У гэтым кінафільме шмат момантаў, у якіх выяўляецца пачуцце спачування да герояў, простых і бедных жыхароў трушчоб. Асабіста ў мяне слёзы наварочваліся, калі памёрла дзяўчынка ў дзіцячым доме. Маці Тэрэза з болю на твары збірае яе рэчы і пад праліўным дажджом ідзе да ракі, каб адправіць у апошні шлях ляльку і сукенку дзіцяці, якое так і не знайшло сабе прыёмных бацькоў. Уражвае момант, калі прапаведнік, ведаючы о цяжкай хваробе і аперацыі маці Тэрэзы, просіць Бога
памяняцца месцамі з гэтай вялікай жанчынай. Праз 2 тыдні ён памірае, а маці Тэрэза пражывае яшчэ шмат цяжкіх, але актыўных гадоў, несучы Божую любоў гэтаму свету. А яшчэ сюжэт фокусуецца на барацьбе маці Тэрэзы з касцёльным кіраўніцтвам, каб выйсці з свайго манастыру на працу з самымі беднымі з бедных. Гэтая жанчына выйшла за межы манаскіх правілаў, што было рэдкім у той час. А выйшла яна ў рэальны свет і ўбачыла ўсё на свае вочы і зразумела, што яе месца сярод гэтых бедных людзей. І менавіта гэта і ёсць сапраўднае служэнне Богу і выкананне яго загадаў. Гэты фільм я раю паглядзець для таго, каб нагадаць сабе, што такое спачуваць і разумець. Даваць – гэта значыць атрымліваць, а дараваць – гэта значыць любіць. Чалавеку любога веравызнання карысна і трэба паглядзець гэты фільм. А для ўсіх вернікаў гэты фільм можа стаць натхненнем дзейнічаць крыху больш па-хрысціянскі. А для неверуючых гэта гісторыя з'яўляецца выдатным прыкладам і падштурхваннем, каб пайсці і дапамагчы камусьці менш удачліваму. Ну а для тых, хто проста цікавіцца асобай маці Тэрэзы, важна адзначыць, што ў стужцы не існуе суровай пропаведзі. Гэта проста якасны фільм пра вялікага сапраўды чалавека, чыё жыццё павінна натхніць усіх нас стаць лепшымі, больш памяркоўнымі, добрымі, спагадлівымі, міласэрнымі да іншых людзей. У 2014 годзе выйшла амерыканская эпічная гісторыя жыцця маці Тэрэзы пад назвай «Лісты маці Тэрэзы» рэжысёра і сцэнарыста Ульяма Рыада. Фільм распавядае пра жыцця святой праз яе асабістыя лісты, якія яна пісала на працягу апошніх 40 гадоў свайго жыцця і раскрывае праблемную і ўразлівую жанчыну, якая адчувала сабе ізаляванай і пакінутай самім Богам. Гісторыя распавядаецца з пункту гледжання ватыканскага святара, якому было даручана расследаваць дзеянні і падзеі пасля яе смерці. Ён распавядае аб працы яе жыцця, яе палітычным уціску, яе рэлігійным запале і яе нязломным духу. Рэжысёр Рыяд пачаў шукаць ідэі для натхняльнага фільма яшчэ пасля разбуральнага тэрарыстычнага акту 11 верасня 2001 года у ЗША. Ён асабіста казаў: «Да таго часу я не ведаў, што ў гэтым свеце існуе такое зло». Атакі сапраўды даказалі гэта. І вось лісты маці Тэрэзы сталі для Рыяда працай любові на працягу 14 гадоў, якія спатрэбіліся для стварэння гэтага цудоўнага фільма. Паваротным момантам для Рыяда стала адкрыццё дзіўнай калекцыі шчырых, раней канфідэнцыйных лістоў, напісаных маці Тэрэзай свайму духоўнаму настаўніку, бельгійскаму іезуіту Селесту Вану Эксему на працягу амаль 50-гадовай перапіскі. У сваіх лістах, некаторыя з якіх былі апублікаваныя ў кнізе 2007 года, Тэрэза раскрыла духоўныя пакуты і пустэчу, якую адчувалі некаторыя і іншыя святыя, якія часта называлі гэта цёмнай ноччу душы. Рыяд прачытаў усе лісты, даступныя публіцы, і вырашыў, што яны і складуць аснову яго сцэнарыя. Гэты фільм атрымаўся псіхалагічна захапляльным і спрабуе ушанаваць маці Тэрэзу праз надзвычай пазітыўнае адлюстраванне яе жыцця і творчасці. Фільм таксама даследуе канфлікт між знешняй упэўненасцю Тэрэзы і яе асабістай духоўнай цемрай. У 2022 годзе на экраны выйшла біяграфічная і драматычная стужка на мове хіндзі «Маці Тэрэза і я», знятая швейцарска-індыйскім рэжысёрам
Камалем Мусалі. Фільм распавядае ўзаемазвязаныя гісторыі маці Тэрэзы і Кавіты, маладой брытанкі індыйскага паходжання, якая вывучае жыццёвы шлях манахіні-гуманісткі, разам з тым пытаючыся разабрацца ў сабе. Девушка, вы беременны? Что делать? Сейчас иди домой и отдохни. У тебя есть время все обдумать. Лучше сделать аборт. Да, я Не оставляй его. не знаю. Не знаю, как поступить. Кавита! Боже мой! Дипали. Ты же хорошо ее знала? Терезу? Да. Дипали? Многие начинают сомневаться и отказываются от мечты. Но не она. Мне нужно убрать умирающих с улиц. Предоставьте мне такое место сейчас! Они могут не принять вас, думая, что вы хотите крестить их. Если хотите уничтожить это место, тогда вам лучше убить меня. Тьма, лишь ее. Да ради бога, что я должна узнать? Мы лишь хотели защитить тебя. Я заблуждалась. Насчет многого. Я потерян, отец. Почему Иисус утратил любовь ко мне? Ты хочешь спасти человечество или саму себя? Вера может быть затуманена облаками сомнений. Отец, не знаю, сколько я еще выдержу. Жизнь без веры. Мать Тереза. Без любви. Гэта драма аб пошуку веры адлюстроўвае жыццёвы шлях маці Тэрэзы ў Калькуце, а асабліва раннія гады маці Тэрэзы ў Індыі і тое, як яна пакутавала, спрабуючы працаваць па-за родным кляштарам. Маці Тэрэза і я атрымала шэраг добрых водгукаў ад кінакрытыкаў. Гэты фільм шчырая спроба адлюстраваць жыццё дзвюх рашучых жанчын і даць гледачам сапраўды захапляльны вопыт і стварыць запамінальную гісторыю. У 2005 годзе выйшаў апошні фільм пра жыццё гэтай вялікай святой. І гэта стала карціна «Маці». Гэты фільм быў сумеснай працай такіх еўрапейскіх краін, як Македонія, Швецыя, Бельгія і Данія. І гэта 7-мы фільм для пастаноўшчыцы македонкі Тэоны Міцеўскай, якая жыве паміж Скоп'е і Брусэлем. І гэты фільм стаў прадметам розных размоў на кінафестывалях таго году. Гэта ні ў якім разе не кананічны баёпік, а проста тыдзень жыцця маці Тэрэзы. Прычым паказаны ён са зваротным адлікам, што таксама дае энергію фільму, які без таго часам падобны на хард-рок. «Маці» – гэта плён шматгадовых пошукаў і разважанняў рэжысёра аб асобе жанчыны, якая вызнана Ватыканам святой, але выклікае ў свеце так шмат спрэчак. Маці Тэрэза – албанка, якая нарадзілася ў Скоп'е, там жа, дзе і Міцеўска, што яшчэ мацней прыцягвала рэжысёра ў гераіне. Дарэчы, 15 гадоў таму Міцеўска ўжо зняла дакументальны фільм «Тэрэза і я», атрымаўшы інтэрв'ю ў апошніх 4 сясцёр ордэна міласэрнасці, якія асабіста зналі маці Тэрэзу. Іх гісторыя была скарыстана ў фільме і сталі неад'емнай часткай створаных персанажаў, а некаторыя дыялогі ў фільме прамыя цытаты з гэтага інтэрв'ю. У галоўнай ролі здымалася Нумі Рапас, разам з якой Міцеўска некалькі гадоў працавала над выявай. Скончыць нашу перадачу я жадаю заклікам да вывучэння намі жыцця такіх вялікіх святых праз кнігі, кіно і перадачы. Жыццё святых сапраўды нагадвае кожнаму з нас, што гэтае жыццё вартае чагосьці большага, чым проста выжываць. А маці Тэрэза застаецца нам сімвалам служэння.
Яе мастацкія і дакументальныя ўвасабленні дазволяць кожнаму з нас знайсці сваю маці Тэрэзу, альбо святую, альбо звычайную жанчыну, якая кінула выклік умоўнасцям. Незалежна ад таго, як розныя рэжысёры бачаць яе жыццё, ці як безмежны подзвіг, альбо як цяжкі духоўны крызіс цёмнай ночы душы, яе галоўны урок застаецца нязменным. Заўсёды рабі дабро іншым. Сама маці Тэрэза казала: «Не ўсе мы можам рабіць вялікія справы, але мы можам рабіць малыя справы з вялікай любоўю». Дзякуй, што былі сёння з намі. Заставайцеся чалавечнымі і беражыце адзін аднаго. Прыемнага вам перагляду і слава Ісусу Христу! Хрысціянскі код. Пра сусветнае кінамастацтва разам з Тыгранам Латышавым.